Адкуль пайшло свята. Пахвалёны Езус Христус, паважаныя слухачы радыё Марыя і гледачы нашага YouTube-канала. Сёння мы завіталі ў цудоўную парафію святога Яна Евангеліста і Максіміліяна Марыі Кольбы, дзе служаць айцы-хрыстусоўцы, і гэта ўсё не здарма. А чаму? Вось мы сёння і паразмаўляем аб гэтым з айцом Андрэем, які служыць тут у гэтай парафіі. Вітаем вас, хвала Христу. Хвала навекі, вітаю вельмі сардэчна. Мы сёння да вас завіталі, ведаеце, аб тым, каб паразмаўляць аб надыходзячым свяце, якое чакаю усіх нас, каталіцкіх вернікаў, а менавіта ўрачыстасць Хрыста Уладара. Раскажыце, калі ласка, чаму яна такая важная для хрысціянаў, каталікоў, і чаму для яе вызначаны, скажем так, асобны дзень, асобная нядзеля, менавіта перад Адвентам? Дзякую за гэтае пытанне. Сапраўды, урачыстасць Хрыста Валадара, яна з'яўляецца падсумаваннем літургічнага году. З'явілася яна, устанавіў яе папа Пій XI ў 1925 годзе на заканчэнне юбілейнага году, который быў менавіта ў 1925 і, як мы ведаем, наступны год гэта таксама юбілейны год. Таму у гэтым годзе будзе, у наступным будзе сотая гадавіна ад устанаўлення гэтага свята. На пачатку гэтае свята было дзесьці ў лістападзе, але потым пасля другога Ватыканскага сабору была гэта свята перанесена на апошнюю нядзелю літургічнага году. Гэта сапраўды своеасаблівае падсумаванне цэлага году літургіі, падчас якога мы абвяшчаем нараджэнне, смерць з мёртвых, паўстанне і тую дзейнасць Езуса Хрыста. Хочацца ўсё ў адной гэтай урачыстасці сабраць і сказаць адным словам, што Хрыстус з'яўляецца валадаром усяго свету. І таму, асабліва ў гэты дзень, важна, каб мы гэта зразумелі і паспрабавалі, можа, прывітацца адзін з адным, не толькі хвала Хрысту, як мы кажам, але таксама ёсць такое прывітанне. Валадар над намі Хрыста, і адказваем заўсёды і ўсюды. Можна сказаць, змест гэтага свята заключаецца ў гэтым прывітанні і адказе. Валадар над намі Хрыста заўсёды і ўсюды. А што значыць, што Христос валадарыць? Што значыць, што Христос валадарыць? Хацеў бы звярнуць увагу, што год, калі папа Пій XI устанавіў гэтае свята, гэта не толькі заканчэнне юбілейнага году, 1925 год, гэта асаблівыя дзеі ў гісторыі, асабліва і Еўропы. Паяўляюцца вельмі буйныя, вельмі моцныя дзве ідэалогіі. Ужо нарадзіўся камунізм і нараджаецца назізм. І гэта такая людская тэндэнцыя, каб валадарыць, запанаваць над людзьмі менавіта ў такі людскі спосаб. Ведаем, як скончылася адна і другая. І ў гэтым кантэксце, маючы сапраўды вельмі такое геніяльнае пазнанне рэчаіснасці, которая была тады, папа, як галава касцёла, хоча сказаць яшчэ раз усім вернікам, усяму свету, што адзіным валадаром з'яўляецца Езус Хрыстус. Што значыць валадарыць? Валадарыць гэта значыць і мець над кімсьці уладу. Як валадарыць Христос, якую мае уладу? Христос з'яўляецца Сынам Божым, так як Бог мае над усім уладу. З другога боку, Христус прыйшоў да нас як чалавек і хоча валадарыць не па прынцыпу тых зямных валадароў, як мы кажам, каралёў, князёў і гэтак далей, але менавіта інакш, у той спосаб, які нас вучыў, калі хадзіў па свеце, калі абвяшчаў сваё Евангелие. Як валадарыць у сэрцах нашых? Прыладай валадарання, сілай валадарання з'яўляецца любоў. Гэта наш валадар, который хоча валадарыць у нашых сэрцах праз любоў. І гэта тую любоў, запаведь любові, новую запаведь, якую Христос устанавіў, любові да Бога, да бліжняга, так як Ён нас палюбіў. Трэба звярнуць увагу, што гэтае валадаранне Хрыста здзяйсняецца праз спатканне двух сэрцаў. Божага сэрца, которое адкрытае для нас, асабліва гэта бачым на крыжы, калі жаўнер прабівае бок, а таксама сэрца Хрыста для кожнага з нас. З другога боку, мы таксама хочам адкрыць нашыя сэрцы. Так як зямны валадар, кароль можа змусіць
сваіх падуладных, каб яны слухалі яго загадам, сілаю, некімі падаткамі, шантажам некім. Христус прапануе. Христус запрашае да свайго валадарства, менавіта запрашае, клічучы ў нашае сэрца. Ён не змушае, але запрашае. І таму, каб гэтае валадарства адбылося, патрэбна спатканне гэтых двух сэрцаў. Цікавым з'яўляецца тое, і літургія касцёла прапануе нас, заахвочвае, каб падчас урачыстасці Хрыста валадара пасля кожнай святой імшы было выстаўленне найсвяцейшага сакраменту, літанне да Божага сэрца, ці таксама акт прысвячэння сябе чалавецтва Божаму сэрцу. Гэта таксама адзін з элементаў, калі мы хочам адкрыць свае сэрцы менавіта ў свабодзе і прыняць, увайсці ў гэтае валадаранне Хрыста. Для людзей нас звычайных, вось што значыць, што валадары, што ты пад уладай кагосьці. Але мы ведаем, як навучае касцёл, як гэта ёсць на самой справе, што мы ўсе людзі створаныя для свабоды, і мы, скажем так, імкнемся да гэтай свабоды. Я вось хацела спытаць, як гэта, скажем так, яны у такім сімбіозе існуе вось гэта валадаранне і наша свабода, але, здаецца, вы ўжо добра так адказалі на гэтае пытанне. Так есть. І яшчэ Христус даў гэта валадаранне, яно ўжо дадзена. З другого боку, каб яно здзейснілася, патрэба нашай свабоды захацець і з любоўю увайсці. Канкрэтнымі справамі, як гэта зрабіць, тое, што паказвае нам касцёл. Гэта жыць у стане асвячальнай ласкі. Мы можам выбраць падуладнымі іншаму валадару, который называецца злы дух, шатан, калі мы грашым і калі сапраўды адкрываем перад ім сваё жыццё, сваё сэрца. Гэта істота граху. Перастаем слухаць, не хочам, каб Бог валадарыў у нас, але запрашаем, гэта наш выбар, каб сапраўды нехта іншы валадарыў у нашым сэрцы. Заўсёды, пакуль мы жывем, пакуль мы свабодныя, можам памяняць. Гэта вось дарога на вяртанне, праз споведь, праз прыняцце святой камуніі і адчуванне ў сабе. Тое вельмі глыбокае, духоўнае, Бог са мною, Бог ува мне. І вось тады добра разумеем, перажываем тое, што Христус кажа, валадарства Божае не будзе дзесьці там, это няма нейкіх граніц, яно будзе ў нас. А гэта, мяркую, што ні адзін з нас меў такую ласку і мае такую ласку менавіта пачуць гэтае Божае валадаранне ў сваім сэрцы. Калі дабравольна згаджаюся, але таксама трэба звярнуць увагу, што недастаткова толькі наша згода і ахвота, я хачу. Трэба зрабіць вельмі канкрэтныя крокі сакраментальнага жыцця, жыцця малітвы, адкрытасці, і прыняцце. У свабоду рэалізуем тады, калі слухаем. Каго я слухаю? Калі Христус, мой валадар, я хачу слухаць яго Евангелле, яго слова, і таксама глядзець на той прыклад, які ён нам дае, прыклад любові. А падзяліцеся сваімі такімі думкамі. Вось вы казалі, што гістарычна так склалася, што панавалі вось гэтыя дзве ідэалогіі, камунізм і нацызм, такія ідэалогіі, якія, скажем так, выключаюць існаванне Бога і праяўленне яго ў жыцці чалавека. Цяпер у сучаснасці так больш-менш яскрава гэтыя ідэалогіі, яны так моцна не пануюць, як гэта было тады. Але ці не страчвае гэтай свята сваю актуальнасці цяпер? Вельмі добрае пытанне сучаснае. Сёння, так як добра разумеем, няма такой адной выразнай структурнай ідэалогіі. З лідарам, з праграмай. З іншага боку, вельмі добра адчуваем і разумеем, што сёння можа нам пагражае нам тое, што мудрымі словамі кажуць маральны рэлятывізм. Гэта абыякавасць на ўсё. Кожны мае сваю праўду, кожны свабодны, кожны па-свойму можа выбіраць. І звярніце ўвагу, а чаму я павінен кагосьці слухаць? Усе свабодныя. І гэтая свабода, калі мы яе выкарыстоўваем, становіцца самаволяй. Раблю, што хачу, маю поўнае права, без якой-то адказнасці. А тут, каб увайсці ў Божае валадарства, трэба навучыцца слухаць. І сваю свабоду падпарадкаваць. Не як раб, як слуга, але менавіта гэтага вучыць Христус як умілаваны сын, чи умілаваная дачка. Гэта таксама дорога, да якой трэба дарастаць. Але яшчэ раз, сённяшняя ідэалогія – гэта ідэалогія абыякавасці. Абыякавасці ад усяго, ад усялякіх прынцыпаў, няма канкрэтнай ідэалогіі, а ў гэта таксама ёсць і рэлігійныя прынцыпы. Нават тады, калі бачым асяроддзі традыцыйныя, скажам, хрысціянскія, каталіцкія сем'і, малодшае пакаленне вельмі часта кажуць, але
чаму нам так рабіць? Для вас было добра, для нас ужо будзе недобра, мы па-свойму паспрабуем яшчэ раз, хочуць перажыць гэты бунт, каб вось дзесьці згубіцца, як той марнатраўны сын, і потым знову знайсці сябе. Гэта вось тое, што сёння пагражае. І канкрэтныя прыклады, гэта вось тыя справы, пра якія мы чуем, которые і на захадзе шмат ёсць, але таксама украдаюцца да нас, яны вельмі моцна дэфармуюць і нішчаць, перш за ўсё сям'ю. Сям'ю, которая абапіраецца на прынцыпах хрысціянскага жыцця, выхавання. А калі гэта забраць, то кожны жыве як хоча, дзеля чаго хоча, а так сапраўды гэта эгоісты, которые здзяйсняюць свае патрэбы пад плашчом свабоды, самаволі і гэтак далей. Вы ўжо распачалі крышку казаць пра літургію, што яна, скажам так, не зусім звычайна, як у іншую нядзелю. Раскрыйце, калі ласка, якія існуюць адрозненні, не ведаю, там колер алтара альбо спевы адмысловыя спявацца, вось набажэнства пасля імшы, падзяліцеся, калі ласка, менавіта гэтым. Святая імша сапраўды павінна быць урачыстай, і зазвычай ужываецца залаты колер на знак менавіта каралеўскай годнасці Езуса Валадара. Так як мы тут бачым наш крыж, ёсць такі звычай, што на крыж, на плечы Езуса Хрыста надзяецца таксама стула, святарская стула, паказваючы, што гэта святарства Хрыста здзяйсняецца на ўсім свеце. Гэта такія адрозненныя рысы. Пажадана таксама, каб менавіта ці пасля святой камуніі, ці пасля імшы было такое адмысловае набажэнства, выстаўленне Найсвяцейшага сэрца Найсвяцейшага сакраменту і літанне да Божага сэрца альбо акт ахвяравання, прысвячэння сябе, сем'яў Божаму сэрцу. Можна спяваць гімн «Цябе Бога праслаўляем», і таксама урачыстае благаслаўленне. Вось вы з'яўляецеся хрыстусоўцам, і гэтая назва «Хрыстусовец» вельмі сугучная з назвы свята. Скажыце, калі ласка, ці з'яўляецца гэта свята, я ўпэўнена, з'яўляецца такім важным у вашым манаскім жыцці, і чаму, скажам так, як адмыслова святкуюць гэтую урачыстасць хрыстусоўцы па ўсім свеце, вось у гэтай капліцы таксама, якім чынам? Вельмі добрае пытанне. Сапраўды, гэтая свята урачыстасць, гэта вельмі моцна звязана з нашым манаскім жыццём, чи з нашай кангрэгацыяй, таму што кангрэгацыя хрыстусоўцаў заснаваная ў 1936 годзе. Гэта, можна сказаць, свежа пасля абвяшчэння свята Хрыста Валадара. Заснавальнік, слуга Божы, кардынал Аўгуст Хлёнд, ён таксама быў вельмі моцна пранікнуты гэтай ідэяй Божага валадарання. І калі здзяйсняў свае прамовы як кардынал, чи потым як заснавальнік манаскай нашай супольнасці, заўсёды падкрэсліваў, што вось менавіта Хрыстос з'яўляецца вашым валадаром вашых сэрцаў. Быць хрыстусоўцам — гэта значыць ва ўсім дазволіць, каб Хрыстус валадарыў табой і табой распараджаўся, увайсці з любоўю ў гэтае Божае валадаранне. Асаблівай рысаю, которая, напэўна, здзяйсняецца ў тых галоўных дамах, там, дзе і семінарія, і там, дзе галоўныя настаяцелі, гэта трохдзённыя рэкалекцыі, альбо такі трыдум, калі 3 дні перад урачыстасцю спяваюцца адмысловыя нешпары, прамаўляюцца канферэнцыі. Усё дзеля таго, каб яшчэ раз аднавіць у сабе гэтую думку Божага валадарання, менавіта як у манаскай асобе. У нас таксама бывае звычай, не заўсёды, але таксама мы адпраўляем такія ўрачыстыя нешпары з Хрыста Валадара у саму нядзелю перад апошняй перадвечаровай святой імшой. А вось падзельце сваім такім, не ведаю, асабістым досведам, што менавіта для вас значыць, што вось Христос, вось менавіта ваш валадар? У перажыванні асабістага валадарання з'яўляецца важным тое, як Христус праяўляе сваю уладу, гэта значыць сваю любоў. Кожны досвед Божай любові для мяне асабіста — гэта перш за ўсё споведь. Перажыванне споведзі, чарговага навяртання і валадара, который заўсёды прабачае, который заўсёды чакае, который заўсёды як добры настаўнік павучыць, як добры айцец суцешыць і напоўніць сілай. Гэта не валадаранне такое, которое не валадар, да которага ідзеш, спусціўшы галаву, цяпер будзе пакаранне. Гэта таксама фармаванне ў сабе менавіта Бога,
который з'яўляецца паўнатой любові. Ніколі мы яе не зразумеем, але ў яе можам і хочам уваходзіць. І вучымся гэтай любові. Для мяне, для манаскай асобы, для святара гэта вельмі важна. Таму што стаім перад людзьмі у імя, ад імя Хрыста, і таму важна з'яўляецца тое, каб сабой не закрыць Пана Бога, не прысланіць Хрыста. Каб менавіта словамі, дзеяннямі сваімі, жыццём сваім паказваць Хрыста. Гэта асабіста для мяне найбольшая небяспека, найбольшая параза ў жыцці святарскім, манаскім, калі я сябе, як манаскую асобу, як святара паставлю на гэты п'едэстал, на гэты трон. Значыць, то для Хрыста там ужо не будзе месца. А вось Божае валадарства, якое яно, падзяліцеся? Добрае пытанне. Баюся заўсёды адказваць на такія пытанні. Яно цудоўнае, таму што Бог з'яўляецца тым, хто нас кліча да Яго, дае Яго нам. Яно таксама неяснае. Яно вельмі такое вычувальнае, але вычуваеш яго душой сваёй, сэрцам сваім. Яно з'яўляецца таксама абяцаннем, той таямніцаю, да якой мы ідзем. Пачынаецца тут, на зямлі, калі мы ўваходзім у гэтую сувязь, узаемасувязь, у адносіны з Богам, з Ісусам Хрыстом, і яно не заканчваецца. Не мае канца. Вось мы казалі, што сучасны свет, ён поўны розных перашкод, цяжкасцяў, і вельмі лёгка згубіцца, заблытацца, скажем так, выбраць не тыя арыентыры, як, напрыклад, мне цікава, мне, як маладой асобе, хрысціянкі, умець абвяшчаць гэтае Божае валадарства і несці праўду Хрыста ў сучасны свет. Быць сабою. Быць сабою гэта значыць, што тыя мае канкрэтныя хрысціянскія прынцыпы, я іх перажываю, я іх практыкую, жыву імі, не толькі ў асяроддзі, которое спрыяе, которое разумее аднадумцаў, але таксама быць разам з іншымі. Гэта не значыць, што трэба браць плакат і ісці, абвяшчаць «Хрыстус мой валадар». Хрыстус не хацеў ніколі рэвалюцыі такога абвяшчэння. Менавіта прыкладам свайго жыцця. Тыя малыя канкрэтныя ўчынкі, гэта могуць быць перш за ўсё знешнія знакі. На гэта трэба звярнуць увагу. Абвяшчэннем Божага валадарства з'яўляецца тое, калі мы у звычайнасці, у штодзённасці, у публічным месцы з якой-то нагоды зробім у імя Айца і Сына і Духа Святога. Не, як мы кажам, якую-то паказулку і так далей, што вось ці там што паглядзіць якая. Не, гэта натуральнае нешта, спантанічнае, маё. А з другога боку, тое, што казаў, гэта абвяшчэнне сэрцам. У канкрэтных адносінах з людзьмі, которые не вераць, шукаюць альбо адкідваюць Пана Бога, паказаць, што значыць, што я веруючы чалавек. Сваімі канкрэтнымі паступкамі дабрыні, міласэрнасці, цярпялівасці, але праўды і такой справядлівасці не даць сябе таксама скрыўдзіць. Раскажыце, калі ласка, пра вашу дзейнасць як хрыстусоўцаў, а якая асноўная місія вашай мананскай кангрэгацыі і менавіта вашага служэння тут, у Мінску, у гэтай парафіі? Можа так больш агульна па ўсім свеце наш заснавальнік заснаваў кангрэгацыю дзеля таго, каб мы, як браты і святары хрыстусоўцы, пасля адбытай фармацыі, яна адбываецца ў Польшчы, каб мы выязджалі у тыя месцы, дзе чакаюць людзі, вельмі часта, найчасцей гэта людзі польскага паходжання, з польскімі каранямі, альбо непасрэдна з польскі эмігранты, которые яшчэ не ўвайшлі ў сваё асяроддзе. Знаходзячыся ў інных краінах, вельмі часта выязджаюць за хлебам, за працаю, так як гэта здзяйсняецца ад самага пачатку гэтай міграцыйныя гэтыя рухі. Вельмі важным з'яўляецца, каб, будучы па-за сваёй айчынай, не згубіцца менавіта маральна, рэлігійна. Каб быў душпастыр, гэта вось хрыстусовец, который разам з імі ў тым самым асяроддзі перажывае тыя самыя клопаты, але ўвесь час, як добры пастыр, збірае, падтрымлівае. Гэта адна мова, гэта практыкаванне тых самых абрадаў, традыцый. Ну і таксама тое, што з'яўляецца вельмі важным, будаванне адносін.
таго, чаго не хапае, калі людзі выязджаюць дзесьці там за мяжу на эміграцыю. Можна мець лепшую працу, як мы кажам, лепшы хлеб на стале, больш грошаў у кашальку, але не хапае людзей, которые асталіся. І не хапае гэтых адносін. І як бы там ні было, аднак іншыя людзі гэта чужыя людзі, не свае. Другое, трэцяе, чацвёртае пакаленне, толькі тады яны адаптируюцца і увойдуць глыбей. Але асабліва першае, другое пакаленне гэта вось пачуцце таго, што ты чужы, што ты не свой. І гэта вельмі такое непрыемнае, гэта адзін з тых цяжараў міграцыі, которые бяруць усе мігранты, не толькі палякі, таксама нашы беларусы, усе па ўсім свеце. І гэта, калі паразмаўляеш, вельмі добра разумееш, вельмі глыбока. Фенаменам з'яўляецца тое, што можна навучыцца мовы. Вельмі добра, бегла навучыцца іншай замежнай мовы, там, дзе ты жывеш, працуеш і гэтак далей. Але калі прыйдзе справа адносна малітвы, вызнання грахоў, гэта вось мова, мы кажам, мова мамы, мова айца, тады прыходзіць свая мова. Не магу інакш. Магу паразмаўляць, усе справы здзейсніць, але калі прыходзіць адкрыць душу, душа адкрываецца ў гэтай мове. І тут вось гэта такі практычны, вельмі глыбокі сэнс, галоўны сэнс нашай місіі. І сапраўды, сёння хрыстусоўцы працуюць на ўсіх кантынентах. У 52 краінах, між іншымі таксама у Беларусі. Тут у Мінску здзяйсняем гэтую місію. Маем імшу на польскай мове. Прыходзяць людзі, которые таксама хочуць па-польску паразмаўляць, падтрымаць гэтыя традыцыі, которые мелі іх бацькі чы дзяды таксама, не адракаючыся ад гэтых каранёў. Гэта таксама вельмі важна. З другога боку, нашым заданнем такім душпастырскім з'яўляецца менавіта стварэнне атмасферы дому. Каб кожны пачуў, што тут усе разам, усе важныя, патрэбныя, тут няма чужых. Тое, што святы Ян Павел II калісьці сказаў у сваёй прамове да мігрантаў: у касцёле няма чужынцаў. Там няма чужаземцаў, там усе свае. І вось, такім, скажам, ключыкам працы душпастырскай кожнага хрыстосаў павінна быць стварэнне ў сваім асяроддзі, у сваёй парафіі такой атмасферы, дзе кожны, хто увойдзе, будзе адчуваць: гэта моя сям'я, гэта мой дом, добра мне тут быць. Гэта вось стварэнне такіх адносін сямейных. А у чым заключаецца яшчэ вашае служэнне? Акрамя таго, вось вы казалі, што вы цэлебруеце імшы тут. Магчыма, нейкія супольнасці існуюць у гэтай парафіі. Распавядзіце, калі ласка, абавязкова пра пілігрымку, Мінск, Буцлаў, бо гэта таксама важная рэч такая. Уваходзячы ў канкрэтнае асяроддзе гэтай архідыяцэзіі, трэба мець час, каб зарыентавацца, перш за ўсё, чаго людзі хочуць. Гэта вельмі важна. Атмасфера такая ствараецца праз дыялог душпастыра і людзей. Гэта не так, што я святар, я сказаў, што так будзе, павінна так быць, і зраблю я такую групу, бо мне захацелася. Гэта можа быць, пустое. Вельмі важна вось размаўляць з людзьмі, і вычуваюцца патрэбы, духоўныя патрэбы. І такім чынам ствараюцца гэтыя у адной супольнасці малыя супольнасці. Гэта вось такі арганізм. Перш за ўсё, пачынаючы ад меншых самых, гэта тыя хоры, которые спяваюць падчас нядзелі у нас 5 імшаў, і на кожнай імшы спявае іншы хор. Запрашаем, можна паслухаць, заўсёды ёсць спецыфіка гэтага спеву, ёсць групка, которая таксама людзі і светскія, которые вядуць гэты хор, ствараюць супольнасць. Далей, служба літургічная. Міністранты, лектары, кандыдаты. Яшчэ далей гэта моладзевая супольнасць. Душпастырства моладзі Хрыста, таксама моладзь Хрыста, моладзь, которая заканчвае школу, а потым таксама для студэнтаў, чы яшчэ старэйшай моладзі, которые адбываюцца гэтыя спатканні. Ідзем яшчэ далей, гэта сем'і, суполкі сем'яў Кіп Нотр-Дам, суполкі Маці Божай. Сем'і, которые перажываюць сваю штодзённасць і фармуюць сябе ў духу сужанскай гэтай фармацыі праз акрэсленыя спатканні, цыклічныя, которые адбываюцца кожны месяц, і праз акрэсленую праграму. Яшчэ далей ёсць брацтва святога Міхала Арханёла. Гэта, которая сабірае мужчын, менавіта толькі для мужчын фармацыя, там, дзе самыя мужчыны і спатканні, малітвы, выезды, прабыванне разам. Ёсць жаночы клуб,
каб нашыя цудоўныя жанчыны таксама, которые вядуць і дапамагаюць нам сёстры назарытанкі ў нашай парафіі, яны таксама збіраюцца разам, абмяркоўваюць свае тэмы. Малітоўныя групы – гэта жывы ружанец, супольнасць маці ў малітве. Ад гэтага году існуе супольнасць малітва за мужа і сям'ю. Я ўжо згубіўся, баюся, каб чагось не страціць. Ну і, канешне, фармацыя дзяцей, падлеткаў, гэта той самы час. Маем як бы дзве такія сцежкі. Гэта каталіцкія скауты для хлапцоў і для дзяўчынак. Ну і таксама эўхарыстычны рух моладзі. Гэта таксама фармацыя для паглыблення глыбейшага перажыцця эўхарысты, перажыцця яе і сапраўду такім узросце, каб яе перажываць не толькі так вось раз на які-то час, але сапраўды глыбей. Часцей адбываюцца адарацыі, ёсць супольнасць малітвы за душы чысцовыя. Баюся, каб усе назваць і кагосьці і не пакрыўдзіць. Хіба гэта ўсе? Калі што прыпомню, то яшчэ скажу. Вось столькі гэтага ёсць. Акрамя гэтага, улучаемся таксама ў розныя ініцыятывы, которые прапануе нам архідыяцэзы. Між іншым, тут, як ты узгадала, гэта вось атрымалі мы такую прапанову весці пілігрымку мінскую, Буцла, ўжо чарговы год мы яе праводзім, сапраўды гэта вялікая для нас радасць, трохі цяжар, канешне ж таксама ёсць, але потым сапраўды радасць перажывання гэтай супольнасці, а своеасаблівай супольнасці ў дарозе праз гэтых 5 дзён. Радыё Марыя часта нас запрашае на розныя такія, скажем, выведы, которые інтэрв'ю, таксама катэхезы на радыё Марыя. Дапамагаем таксама у навучальных установах, у вышэйшай духоўнай семінарыі, у каледжы тут у Мінску, чи таксама у Баранавічах, душпастырства, медыкаў і працаўнікоў аховы службы здароўя. Ну і гэтыя так, сем'і, экіп Нотр-Дам, которые ёсць сем'і Назарэту, сёстры назарэтанкі, которые працуюць у нашай парафіі, таксама вядуць такую, як бы, для сем'яў альтэрнатыву. З аднаго боку суполкі Маці Божай, экіп Нотр-Дам, а з другого боку сем'і назарэтанская, таксама фармацыя для сямей. Вы так распавядаеце пра гэтыя актыўнасці, усе пра супольнасці. Што для вас значыць быць хрыстусоўцам? Гэта гонар, цяжар, адказнасць, ўсё разам, што гэта? Гэта вялікі гонар. Памятаю першы год, калі малады чалавек ідзе ў манаскую супольнасць, гэта называецца навіцыят, і сапраўды так добра ён быў ведзены нашым магістрам, што вось гэты гонар ён ужо тады дзесьці там узбуджаўся ў сэрцы, прывіваўся нам. Але з другого боку, таксама я меў магчымасць удзельнічаць у розных такіх нашых капітулах, калі сабіраюцца прадстаўнікі з усяго свету. І, канешне, калі сядзіш, скажем, на адной парафіі, на адной гэтай у адным душпастырскім месцы, бачыш толькі сваё. Як той казаў, свой агарод, сваё поле, але калі ўзнясешся вышэй, то відаць, якая вялікая праца робіцца менавіта братамі па ўсяму свету. І гэта, напэўна, цяжар, гэта нелёгка, ніхто ж не сказаў, што будзе лёгка. А з другого боку, таксама гэта вельмі цудоўнае такое перажыцце духоўнае, як Бог, Езус Христос, наш валадар, дае нам сілы. Ён менавіта паказвае нам гэтую дарогу, але таксама вядзе. Занясі Хрыста там, дзе чакаюць цябе патрабуючыя сэрцы. Гэта таксама вучылі нас нашыя заснавальнікі. Гэта вось наша місія і радасць у сэрцы, цяжар, адказнасць, трэба на адпаведным узроўні гэта ўсё правесці, але таксама вялікая ўдзячнасць Пану Богу, што от я магу, чи таксама браты мае скажуць, можам быць хрыстусоўцамі. Мы ў сваім звычайным жыцці маем такую, не ведаю, традыцыю, скажем так, штосьці жадаць па розным прычынам. На дні нараджэння, на юбілеі, гадавіны розных святаў, у тых жа самых каталіцкіх нашых святах, там Божае нараджэнне, Воскресення Хрыста. Што можна пажадаць людзям вось менавіта ва ўрачыстасць Хрыста Валадара? І нашым
глядачам таксама. Канешне, і гледачам, і слухачам Радыё Марыя, і ўсім людзям, і хрысціянам, і не толькі, ну, пажадаць можна аднаго, каб Хрыстус валадарыў у вашых сэрцах заўсёды і ўсюды. Вось неяк так. Коротка і по факту. Такое пытанне, чаму варта прыйсці абавязкова у гэтую урачыстасць, у касцёл, для чаго? Чаму гэта важна? Перш за ўсё, таму што гэта нядзеля, святы дзень, трэба і хочам святкаваць, гэта зразумела, а з другога боку, менавіта дзеля таго, каб можа знайсці гэтае Божае валадарства, можа яшчэ раз перажыць, можа дзеля таго, каб яно пашырала нашыя сэрцы, каб адчуць, што ў гэтым валадарстве, чы гэтае валадарства будуе не я сам, але менавіта супольнасць. Гэта вельмі важна таксама. Ва ўрачыстасці кожны, але асабліва Хрыста валадара, каб вось зразумець, што мы знаходзімся ў гэтым валадарстве, мы хочам і так далей знайсці. Ну і таксама варта выйсці як бы з сябе, свайго касцёла, са сваёй супольнасці і узнесціся вышэй і падумаць, паглядзець вышэй на ўвесь свет, который ёсць, свет хрысціянскі чи свет каталіцкі, і падумаць, колькі нас ёсць, якое вялікае гэтае валадарства, колькі сэрцаў б'ецца для Хрыста. А гэта вельмі моцна дае вялікую сілу, вялікую, як мы кажам, такую зарядку дзеля таго, каб сапраўды жыць, каб сэрца нашае палымнела і каб сапраўды аб гэтым валадарстве іншым дзесьці там сведчыць. Таму вельмі сардэчна запрашаем, прыходзьце, калі ласка, у свае парафіі, у свае касцёлы, у гэтую урачыстасць, каб таксама аддаць сябе Божаму сэрцу. Гэта вось акт інтранізацыі. Пра гэта варта сказаць, што такое інтранізацыя. Трон — гэта месца, дзе сядзіць валадар. І мы часамі ведаем, пра гэта я ўжо ўзгадваў, бывае так, што мы самі сябе на гэты трон пасадзім, альбо кагосьці, альбо штосьці іншае. А гэты дзень асаблівы. Трэба нам падумаць, хто сядзіць на троне майго сэрца, хто там валадарыць. І менавіта ў гэты дзень праз гэту урачыстасць сказаць: ты, Хрысте, мой валадар, і таму апратваць усё, зрабіць парадак і сапраўды даць яму першае месца. Калі Хрыстус, Бог, будзе на першым месцу, то ўсё астатняе будзе прыгожа на сваіх месцах. Дзякуй вялікі за размову. Я думаю, што кожны, хто пачуе гэта наш з вами такі дыялог, кожны, хто паглядзіць гэту праграму, так прааналізуе яшчэ раз сваё жыццё і пэўны погляд на гэтую урачыстасць 100% зменіць. А вы, паважаныя радыёслухачы, заставайцеся на хвалях Радыё Марыя і памятайце, што Христос — валадар гэтага свету. Пахвалёны Езус Христос. На векі вечныя. Амен. Валадар над намі Хрысте, заўсёды і ўсюды. Амен. Адкуль пайшло свята.